3, 4. Доброго ранку! Усім глядачам добра ранка! Сьогодні на арені нашого цирку клоуни Бім і Бом. Ми покажем представлення. Усім на здивлення. Дікося, який ж виход? Не ведаю. Доведеться без яє викручуватися. Добре, поспробуємо. Сьогодні ви побачите цуди-дресури. Але, оп! Ух ти! Откуль гэта ўсё ўзялося? Сакрэт фірмы. Знаёмся, гэта Цішка. І зараз па маёй камандзе ён адолее гэтую перашкоду. Цішка наперад, але оп! Малайчына, Цішка! Вось табе ўзнагарода цукерка. Здорава! Аня, і ўсё ж, як ты гэтак зрабіла? Артисты своих секретов не выдают. Гляди, Тишка цукерку съел. И правда, он заслужил, это его узнагорода. Цукерку? И я хочу. О, нареште! Кася, где ты была? Мы представление без тебя почали. Приветание! А я вырешила, что мне можно испозниться. Почему это? Бо я кто? Знакамітасць, зорка, добра ранка. Таму нічога страшнага, калі мяне пачакаюць. І ўвогуле, я хачу колы і цукерак. Лесік, хутенька прынясі. Чаго? Я не падумаю. Кася, ці не захварэла ты? Я? Чым? Зорнай хваробай. Хі, глупства. І ніякае не глупства. Нос задёрты да гары, а ў вачах ні кроплі сораму. Кася, і ти нават прабачэння не попрасіла за сваё спазненне. Відавочна, зорная хвароба. Ой. А ведаеш, чым яна асабліва небяспечная? Чым? Хутка ў цябе так ні аднаго сябра не застанецца. Ні аднаго? Я так не гуляю. Дык мяне трэба ратаваць. Сябры, дапамажыце. Ага. Успомнила про нас. Вось табе першыя лекі. За колай і цукеркамі сама сходзіш. Добра, і ўсё. А астатняе табе мультик растлумачыць. Зразумела, чым зорная хварова небяспечная? Зразумела, за яе сапраўды без сяброў застацца можна. Ты ж гэтага не хочаш, праўда? Не хачу. Тады хуценька выпраўляйся. А як? Па-першае, трэба папрасіць прабачэння за тваё спазненне. Ой, прабачце мяне, калі ласка. Ну што, сябры, прабачаем? Прабачай. Ура! Дякую вам. А по-другое, ты нам повинна сюрприз устроить. Час твоего выступления. Ты подрихтовалася? Подрихтовалася. Я покажу вам фокус-покус. Ух ты! Только мне спотребится ваша допомога. Добро. Шановная публика, зараз вы убачите невероятный цуд. Магичное вероутворение. Крыбле, крабле, бумс! Йех! Та-дам! Кася, які здоровський фокус! Ти малайчына, Кася! А як гэта у цябе атрымалася? Ого! Калі раскажу, будзе нецікава. Я ж казала, Лесік, артысты сваіх сакрэтаў не выдаюць. Эх, знову сакрэты. Лесік, а твой нумар, калі мы яго ўбачым? Адразу пасля першай часткі мульціка «Трое з Простаквашына». Пайду рыхтавацца. Добра. Кася, ну і дзе наш Лесік? Нешта доўга яго няма. Можа, ён забыў, што абяцаў нам свой цыркавы нумар паказаць? И ничего я не забыл. Только мой номер будет не цирковый, а забавляльный. Подойди. Пытай.
Леся, мы любим забавы и гульни, правда, Аня? Правда. Гульня называется «Загадковые литеры». А, я памятаю ее. Ты переплутаешь литеры, а нам треба з їх скласти слово, якое з їх було. Правильно. А каб було подобно на цирк, літери будуть вилітати з моєго капелюша. Алей, оп! Ух ти, Лесик, а у тебе, оказывается, так само секрети єсть. А ви як думали? Ну, розгадуйте слово. Хм, натира. Що ж це таке, Аня? Зрозуміла я ще, треба подумати. Думайте, думайте. Ну ти хоч подкажи, з якої літери твоє слово починається. Добре, перша літера у ім Р. Рна-ци-а. Усе ровно абракадабра нікая. Але ж я думаю, мені вже нешто нагадує. Що? Сябри, а у вас є варіанти, що це за слово? Допомагайте нам. Кася, а коли поменять другу і третю літеру, що тримається? І що тримається? Ранція. Кася, чуєш? Наші глядачі вже здогадалися і підказують нам, що це слово... Раніця! Молодці! Правильно! Ура! Ми отгадали! Лесик, а у тебе ще завдання будуть? Нам сподобалося! Я вельми рады. Тады наступное заблытанное слово. Тумяло. Ну, что это может быть? Снова абракадабра. Лесик, ну подскажи, какая ж первая литера? А без подсказки зусім не можете? Не можем, и ты б не справился. Говори худшей. Первая литера М. Туяла, усе ровно не зрозуміло. О, а давай літеру А переставим ось так. Отримлівається ма-ту-ял. Мені вже гэта нешта нагадує. Гэта слово. Ма-ту-ля! Самое пяшчотное и ласкавое слово у свете. И снова вы отгадали. Мы разом думали-думали и придумали. И за это вам належит приз. Глядим прочах мультфильма «Трое с Простоквашино». Ура! Ага, його герої нас нагадують. У мультику троє сябров і нас так само. Тільки вони троє з Простоквашино, а ми троє з Добраранка. А давайте і ми літом поїдемо разом у вёску до моєї бабулі Марфи. Весело буде. Я догэтуль не могу забыть її почастунки і пирожки. Смачненькія. А яна не буде супраць? Что ты? Я на гостей вельми любить. Будет только рада. Ну, вы сгодные? Ну что, Аня, поедем? Поедем. Ура! Будем гулять разом, на речку ходить. Мне уже не терпится. А поехали сегодня ж. Пробач, Кася, але у меня учеба. Я не могу зараз. А ты не можешь не ходить у школу? Не, учеба на первом месте. Правда, сябры? Вот, чуешь? Наши сябры так само лічать. Чую, ну, доведеться до лета чакать. Не, оно уже хутка прийде, я долго засталось. Угу. А зараз усім школьникам треба вельми старанно вучиться, каб скончить год с добрыми отзнаками у дённику. Тому час мне йти на занятки. А потом до нас вертайся. Добре. А з вами, сябры, ми зустрінемося зранку у нашим Добраранку! Бувайте!